У дзень выбараў час у краіне звычайна паскараецца да шалёных тэмпаў, і канцэнтрацыя падзей пачынае зашкальваць. Канешне, каб удала скрасці выбары, уладам трэба шмат што паспець. Неабходна арганізаваць каруселі. Гэта значыць сабраць групу грамадзянаў і пакатаць іх па ўчастках, дзе яны прагаласуюць за нейкага аднаго кандыдата, выкарыстоўваючы бланкі выбарцаў, якія не ходзяць на выбары. Трэба закінуць фальшывыя бюлетэні ў скрынкі для галасавання. Можна пакласці выбарцам у кабінкі ручкі з чарніламі, якія знікаюць пры награванні, каб пасля паставіць у бюлетэнях адзнакі за правільных кандыдатаў. Абавязкова трэба не дапусціць незалежных назіральнікаў на ўчасткі, заняўшы іхныя месцы сваімі людзьмі, а саміх назіральнікаў выставіць на вуліцы. Ува што б то ні стала, неабходна падлічыць галасы так, каб у назіральнікаў не было магчымасці сачыць за працэсам. Гэта робіцца моўчкі, вынікі запісваюцца на паперку і перадаюцца старшыні камісіі, які пасля заходзіць у іншы пакой і выходзіць адтуль з канчатковымі вынікамі, праверыць якія немагчыма. Варта не забыць адключыць інтэрнэт, каб не даць магчымасць грамадству адсочваць сітуацыю ў краіне праз соцсеткі і месенджеры. І галоўнае, трэба разагнаць пратэстоўцаў, якія выйшлі на вуліцы выказаць нязгоду з вынікамі, абвешчанымі цэнтрвыбаркамам. Хочаце даведацца больш пра тое, як дыктатары па ўсім свеце крадуць у нас выбары? Глядзіце пра гэта ў новым відэа на YouTube-канале сумленных людзей.